Учора два амерыканскіх сенатара, Джин Шахін і Роджер Вікер, звярнуліся да амбасадара Злучаных Штатаў у ААН Томас Гринфілд з просьбай падтрымаць ініцыятыву аб тым, каб беларускім дэмакратычным сілам надалі афіцыйны статус у Генеральнай асамблеі ААН. Чаму гэта важна? Таму што ААН з'яўляецца адзінай у свеце універсальнай міжнароднай арганізацыяй, дзе разглядаюцца пытанні міра і бяспекі. Зараз мы вывучаем працэдуру таго, як праходзіць такая акрэдытацыя, але ўжо вельмі важна, што Злучаныя Штаты фактычна з'яўляюцца прыхільнікам гэтай ініцыятывы. Што гэта азначае для нас? Падчас гэтай кампаніі мы зможам даносіць нашу інфармацыю пра тое, што адбываецца ў Беларусі, непасрэдна да кожнай краіны, якая ўваходзіць у склад Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, а гэта 193 краіны. Гэта дазваляе нам выйсці за тую зону камфорту, у якой мы апынуліся за апошнія гады. Мы таксама павінны быць упэўнены ў тым, што іншыя краіны свету таксама разумеюць сітуацыю ў нашай краіне і разумеюць, чаму трэба дамагацца аднаўлення дэмакратыі ў Беларусі і захавання незалежнасці нашай краіны. Тое, што ў Беларусі будзе такі статус пры ААН, будзе азначаць, што суверэнітэт нашай краіны прыналежыць беларускаму народу. І што Лукашенка і яго рэжым не прадстаўляюць ні нашу краіну, ні нашу дзяржаву, ні наш народ. Што для нас таксама важна з пункту гледжання усталявання такіх пастаянных адносінаў з ААН, атрымання такога статусу. Гэта будзе працягам нашай працы па інстытуцыяналізацыі адносінаў з нашымі міжнароднымі партнёрамі. На сённяшні дзень ужо створаны такія механізмы пры Радзе Еўропы. Гэта кантактная група. Дзейнічае стратэгічны дыялог са Злучанымі Штатамі. На наступным тыдні сустракаецца кансультатыўная група Беларусь-Еўрапейскі звяз. Падпісаны ліст аб намерах аб супрацоўніцтве з еўрапейскім парламентам. Літаральна гэта адбылося месяц таму. Пачаўся палітычны дыялог з НАТО, з Паўночна-Атлантычным альянсам. Прызначаны цэлы шэраг спецпасланнікаў па Беларусі некаторымі краінамі ў еўрапейскім звязе. Дзейнічае альянс за дэмакратычную Беларусь з парламенцкіх груп. У АБСЕ на сённяшні дзень створаная група сяброў за дэмакратычную Беларусь, у якую ходзіць ужо 30 краін. Усё гэта ў суме стварае тое вымярэнне, у якім мы працуем, тыя механізмы, якія дапамагаюць нам прасоўваць нашыя інтарэсы, адстойвання незалежнасці нашай краіны, вырашэння ўнутрыпалітычнага крызісу для таго, каб улада вярнулася беларускаму народу.